Плакаў фенікс, перлы слёз, калі цмок звёў яго любоў. Білі віх кружыцца ўжо не змог, калі каханую не знайшоў. Аднарог свой страціў рог, потым гіпагрыз. Дзе тут увогуле наліваюць? Што, эльфа-дамавіка ніколі не бачыў? Оу, вядома, бачыў. Мне падабаюцца эльфы-дамавікі. Мой дзядзька эльф-дамавік. Ну так. 6 порцый хіхі вады і лоу-бластер, калі ласка. Усе нямагі такія, як ты. Не, я адзін такі. Я арыштоўвала палову гэтых людзей. Можаш сказаць, што гэта не мая справа, але я бачыў нешта у смяротным зеллі тады. Як ты абдымала хлопчыка з другіх салемцаў. Ягонае імя Крыдэнс. І маці б'е яго. Яна б'е ўсіх дзяцей, якіх прымае, але яго яна ненавідзіць больш за іншых. Яна той нямах, на якога ты напала? Так я страціла сваю працу. Я прыйшла на яе сустрэчу з вар'ятамі-паслядоўнікамі. На іх усіх давялося налажыць забыццё. Быў вялікі скандал. Гэта ён. Каханне змушае дзічэць.